гісторыі апісваюцца рэальныя падзеі. Вось. Калісьці ў далёкім мінулым 16 стагоддзі, калі па сінявокім Нёмане праходзілі шмат караблёў, на адной з віцінаў, так раней называлі гандлёвы карабель, які перапраўляў з-за межы розныя тавары, соль, віно, селядцо, тканіны з Прусіі, у гэтыя мясціны трапілі два гандляры. Былі яны гарбарнай спраў майстры, а дакладней выраблялі скураны абутак, торбы і гэтак далей. І вырашылі гандляры гэтыя не губляць дарэмна час, пакуль віціна будзе прымаць тавары на пераправу, і пайшлі гандляваць у мястэчка побач з прыстанню. Ну што, Вітуль, ці пашанцуе нам сёння ў продажы? Ой, не ведаю, мы тут яшчэ не былі ні разу, можа тут сваіх майстроў да халеры. І калі нам не будзе месца, дзе прыткнуцца, дык прыйдзецца назад валачыся. Але, можа, гэта і добра, віціну сваю не праспім. Яшчэ чаго? Тоже мне, я што, дарэмна сюды ўсе клункі ды торбы свае валаку? Эх, Васіль, ты свайго не упусціш. Добра, супакойся, пойдзем паспрабуем. Пайшлі. І вось так Вітольд з Васілём трапілі на кірмаш. Гандаль у іх быў выдатны, і нават вельмі выдатны, бо да іх завітаў сам пан з маёнтка. Вось як выдатна мы адгандлявалі, прапаную наш поспех адзначыць у мясцовым шынку. Я чуў на кірмашы, што там вельмі смачныя флячкі ды піва прапануюць. Я не супраць, чакай толькі вугельчыкаў бярозавых вып'ю, бо нешта чэгава маё злуецца. Тьфу на цябе, заздзёў ты мяне са сваім пузам ды вугельчыкамі. Пайшлі хутчэй, па дарозе вып'еш. Чакай. Якое хараство, надвор'е спрыяе, працаваць хочацца. Здароў, Рахман, чаго ты тут спяваеш? Здароў! А чаму не спяваць? Такая прыгажосць навокал. Што твая навакольная прыгажосць? Сапраўдная прыгажосць, гэта калі талер у кішэні ёсць. Вось у мяне замовы, дык гэта да. Сёння да мяне сам пан завітаў і шаблюку замовіў, ажно за 100 талераў. А яшчэ прыходзіў да мяне адзін з мястэчка. Чакай, Кастусь, ну што ты мне тут расказваеш? Што мне твае замовы? Мне трэба ісці гаршчкі абпальваць. Хвіліну, мой даражэнькі, я ж увогуле чаго да цябе прыйшоў. Ці бачыў ты гандляроў, што прыплылі да нас на віціне? Канешне, бачыў. Ты думаеш, што я тут сяжу варон лічу? Я сабе ў іх набыў скураных стужак, каб глякі аплятаць. Ага, я таксама ў скуры для зброі набыў. Дужа выдатны ў іх тавар. Нашмат лепшы, чым у нашага Абрама з мястэчка. Кастуся, яшчэ я бачу, што наш пан набыў у гэтых гарбароў прыгожыя шкарпеткі для сваёй жонкі. Вось як выдатна. Можа, пан іх да сябе на працу возьме? Можа, і возьме. Добра, пашоў я працаваць. І я пайшоў пану шаблюку каваць, бо замовы гэта табе не жартачкі. І такі што ж гэта робіцца? Прыцунуліся нейкія прыблуды, іх ужо адразу на працу бяруць. Трэба іх хутчэй выжыць адсюль. За сваё жыццё гандляр Абрам змяніў не адно месца жыхарства і гандлю. Менавіта таму, што яго вырабы апынуліся незапатрабаванымі з-за нізкай якасці. У гэты раз ён добра разумеў, што і адсюль Вітольд з Васілём могуць яго пасунуць, бо яны сапраўды майстры сваёй справы. І таму Абрам задумаў супраць іх дрэннае. Злуючыся і тупаючы нагамі, ён хутка пабег у шынок да сваіх сяброў, шынкароў, Залмана і Зельды. Паглядзі, колькі ў нас наведвальнікаў. Зараз мы іх напоім, і яны хуценька грошайкі на свае выкладуць. Гэта, Зельдачка, ты галоўную келіхі падлівай болей, кілбасы ў міскі кладзі меней. Яны п'яныя, ўсяго на нега збягуцца, нам прыбытку больш будзе. Я ўжо ўсё так і зрабіла. А во, глянь, да нас Абрам бяжыць. Што ў яго здарылася, што ён нават гандаль кінуў? Зараз даведаемся. Залманчык, Зельда, ратуйце! Ці чулі вы, што робіцца? Што робіцца? Яны тут прыплылі і паўсюль гандлююць.
Хто яны? Дык як, это хто? Ви що, не чулі? Гандляри гене погане. Приплили тут, де я чув, що пан їх одразу на працю взять хоче. І гроші, які великі обіцяв. А мене зараз певне попруть. Ты супокойся, ты где яны? Як, де? До вас ідуть. О, я на тяньки бігка попереди їх до вас трапить. Ось яны, ось. Ніби черті, тільки вспомні, тут як тут. Таки супокойся, родненький. Зараз ми все зробимо. Ти сам іди до хати, а ми їх обоїми, коли пошанцує, пожитки їхні собі приберу. Ага. Так, Абрам, завтра о 10-й годині обов'язково приведи сюди пана, каб він убачив їх п'яними. Наш пан п'янчух дуже не любить, тому праці їм не видать. Ох, як видатна добра, зараз мой льос у ваших надійних руках. А я вам за гэта ячменю на пиво таннейшого здобуду. Послуга за послугу. Добрий день, шановні господари! Добрий, чого жадаєте? Ми чули, що у вас вельми смачне пиво і флячки, тому нам, коли ласка, 4 порції, бо дуже голодні. Все, що пожадаєте, дороженькі, з нас присмаки, з вас грошейки, ви ситые, ми багатые. Ви міркуєте, що у нас грошей нема. Ось вам талер, а ось і другі. І поспробуйте тільки дверно обслуговувати. Ну что ж вы, гостики, мы не хотели вас покрывдить. Зельда, хутенько виконай замову. Конечно. Зараз я тебе обслугую. Ох, як добре. Зараз наємся, нап'юся, да і спать повалюся. Якое нап'юся? Ти п'єш, то у це барлєш. Зараз нап'єшся до чортиків. Ой, чорт його бери! Нехай приходить. Ти думаєш, що я того чорта боюся? Ну, гляди, на білеті, видать. Шинок своечасовий притулок, шинок злачинний путь, шинкар обагрэе, накорміць і напоіць. Ён жа абрабуе і ашукае. Тым не менш гэта месца не заставалася без наведнікаў. Адных сюды прыбівала непагадзь, другіх, як і нашых гарбароў, далёкі ад дому гандаль. Іншыя ж проста бавілі час. Шинок быў месцам спакуслівым. Гэта было месца, дзе чалавек губляў праз гарэлку чалавечы твар, дзе можна было пачуць моцныя словы альбо адведаць пякучых мухталёў. Піва, квас, аквавіта, традыцыйныя напоі, якія падавалі ў шынку. І так, пасля пэўнай часткі выпітага можна было пабачыць усё, што захочаш. Недарам кажуць, напіўся да чорцікаў. Так і нашыя героі, амаль што выпадкова сустрэліся з тым самым чартом. Ой, нешта я зусім змерзла. Чого у твоїм подземелі так холодно? Якое змерзла? Ти ж сама холодна, як смерть. Холодна, як смерть. Тьфу ти, чорт! Чого ви все на мяне плюєте? І калі што дрэннае, дык адразу мяне памінаеце. Тоже мне. Мабуть, зараз і мене хто вспомнив. І хто там ізнав? Мусить нешта наверся, послухай, яку їх там п'єш. І сапраўды, ага, давно я ўжо туды не наведваўся. Зараз я ім пакажу вяселле. І коли так справи пойдуть далей, это же у нас з тобою шмат грошей заробить. Твоя правда, Василь. Ось бачиш, яны сапраўды тут хочуць застацца. Зельдачка, ідзі хутчэй падлівай піва яшчэ. Jeszcze piwę. Так, господиня, я хожа, каб келихи пустые были. Ой, у мяне ўжо тут піва скончылася, зараз я пойду з погреба яшчэ. Добра, господиня, мы не спешаемся. Яшчэ піва! Нічого собі, Ты так хутка схадзіла? Якое схадзіла? Гэта ж чорт! Я ж казаў табе, што нап'ешся! Ой! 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 Ой!
Василь, хутчэй плюй на яго! Чо, давай! Ну вось, і тут обплявали. Навошта гэта было мяне ўспамінаць? Пакуль гандляры спалі, шынкары прыбралі іхнія рэчы. І хутчэй чакалі раніцы ды візіту Абрама з панам. Толькі б яны не Я зусім хвалююся. Толькі б яны не прачнуліся, пакуль пан прыйдзе, бо ўсе нашыя намаганні... Бо ўсе нашыя намаганні пойдуць коту пад хвост. І цішэй ты, бо зараз разбудзеш. Глянь, а он і пан з Абрамам ідуць. Вось, паночку, паглядзіце, што гэтыя два казамякі тут нарабілі. Увесь шинок перевернули. Так, і што гэта тут адбываецца? А дзе нашы рэчы? Як гэта дзе? Так понапіваліся, што нават і не памятаеце? Вы ж учора з шынкарамі імі разлічыліся за тое, што наелі і напілі. Ці так гэта? Так, паночку, о, глядзіце вы іх скуры пляшывыя, з плыхамі і кляшчамі. Воз мой палец. Гэта хлусня, паважаны пан. Мы з шынкарамі учора грашыма разлічыліся, адразу як і прыйшлі. А рэчы нашыя зніклі пасля таго, як мы заснулі. Вы кажаце адно, шынкары з Абрамам другое. І хто з вас хлусіць, зараз мы даведаемся. Вось тут у нас госці ёсць, яны за вамі назіралі. Зараз я ў іх і запытаюся. Адкажыце, калі ласка, хто хлусіць, шынкары ці гандляры? Ага. Так, гандляры, якімі грашыма вы учора разлічыліся? 2 талеры замовскія далі, які учора адразу ў кашель паклаў. А ну, Залман, паказвай грошы. А што да гажэнькі пан іх паказваць? Грошы як грошы. Я сказаў табе, паказвай. Ага. А вось і 2 талеры. Адкуль яны ў цябе? Паночку, гэта ўсё Абрам. Ён нас на гэтую справу падбухторыў. Ага. Бо вельмі баяўся, што вы замест яго на працу гэтых хлапцоў возьмеце. А яго з маёнтка папрэце. Мы не планавалі тут заставацца. Мы павінны былі сёння раніцай плыць далей на Віціне. Але праспалі, бо шынкары нас напаілі. А наступная Віціна аж праз 2 тыдні. І што зараз рабіць, мы не ведаем. Зараз вы, гандляры, забірайце назад усе свае рэчы. А за тое, што яны так з вамі выйшліся, дазваляю вам 2 тыдні бяскошна жыць і харчавацца ў шынку. Вялікі дзякуй, паночку. Рэчы мы свае забяром, але за харчаванне ды начлег грошы плаціць будзем. Бо нам чужога не патрэбна. Справа ваша. Вось такія вы мне сябры, так, Залман і Зельда, так? А што ты думаў, што я буду заўсёды твою дупу прыкрываць? Не только было, чтрохсотнік. Я вам яшчэ пакажу. Эх вы, мы-то з'едзем, а вам з гэтым жыць. Пайшлі, Васіль. Вось такая цікавая і дзесьці камічная гісторыя адбылася ў далёкім 16 стагоддзі. Але, на жаль, з цягам часу ў грамадстве нічога не мяняецца. Таму заўсёды трэба заставацца чалавекам і памятаць, што не трэба абыходзіцца з людзьмі так, як не хочаш, каб абыходзіліся з табой. Вялікі дзякуй за ўвагу.